наконт аміяка, то есть дастаткова часта сустракаючыся пры аварыях газу. Адзін з першых спосабаў абароны ад яго гэта некая мокры платок, шматслойная маска мокрая, тому што вада яна ператварае пары аміяку у вадкасць, і гэта ўжо меншае зло для нашага арганізму. То есть NH3, аміяк пераўтвараецца NH4OH, і гэта ўжо іншае ўздзеянне, то есть больш такое мягкае ўздзеянне. Так што такі спосаб абароны ад аміяка. Ну і агульныя правілы, што пры нейкай хімічнай негатыўнай сітуацыі прыярытэт нумар адзін гэта выйсці з зоны ўздзеяння. То есть нават калі часам бываюць выпадкі, калі там распыляюць там перцовыя балончыкі дзе-небудзь у закрытым памяшканні, у метро, дзе яшчэ-небудзь. То есть таксама выйсці з зоны ўздзеяння, то есть па магчымасці. Па-першае, калі вы на адкрытай прасторы, то рухацца супраць ветру. То есть ветер каб здуваў усе гэтыя хімічныя рэчывы або перпендыкулярна да яго. Зняць забруджанае адзенне, таму што вы, калі знаходзіце ў шчыльным воблакі гэта хімічнага рэчыва, яно прапітваецца адзенне і будзе ўжо пасля ўздзеяння праз скуру. І прамываць вадой, чыстай вадой, не выкарыстоўваць нейкія там хімічныя нейтралізатары. Ну і, канешне, звяртацца пры пагаршэнні стану да медыцынскай дапамогі, таму што хімічнае атручванне, яно дастаткова моцнае, то есть это уплыў і на лёгкія, это і ўплыў на тую ж самую кроў, на скуру і на ўнутраныя органы. Калі з'яўляецца інфармацыя пра небяспечную інфекцыю або вы адчуваеце нейкія падазроныя сімптомы, то першае гэта спыняць кантакты, то есть застацца дома, мінімізаваць зносіны з іншымі нават у сябе дома. Ацаніць сімптомы, то есть што у вас тэмпература, ці кашаль, ці слабасць, ці высыпанне, ці дыарэя. Трэцяе это ізалявацца. Чацвёртае это звярнуцца па афіцыйную інфармацыю, то есть паслухаць, магчыма, ёсць абвестка нейкая ад гарадской адміністрацыі або пазваніць на медыцынскую гарачую лінію. Ну і, канешне, калі вашыя сімптомы не спрыяюць вашаму здароўю, то есть адчуваеце рэзкае пагаршэнне здароўя, то звяртацца па медыцынскую дапамогу па тэлефону, то есть выклікаць да сябе, не ідучы самастойна у бальніцу. Ну і, канешне, выконваць указанні медыцынскіх супрацоўнікаў, нават калі яны вам быццам здаюцца лішнімі. Галоўны тут прынцып лепш перастрахавацца, чым стаць крыніцай распаўсюджвання, так званым нулявым кліентам. Калі вы разумееце, што у вас все-таки сімптомы інфекцыйнага захворвання, ніякім разе не ісці на працу і вучобу, то есть не заражаць іншых, надзець маску, калі побач ёсць іншыя, паведаміць сваім блізкім, з кім кантактавалі, ніякім разе не прымаць самастойна антыбіотыкі, сачыць за станам сваё здароўе, ну і тэрмінова выклікаць хуткую, калі у вас з'яўляецца цяжкае дыханне, не збіваецца высокая тэмпература і рэзка пагаршаецца стан. Конечно, вельмі добра, каб побач, конечно, на адлегласці знаходзіўся хтосьці, хто будзе ваш стан кантраляваць, але тым не менш памятаць пра гэта. Ну, калі все-таки абвяшчаецца эпідэмія або пандэмія, это адразу, па-першае, большасці выпадках вводзіцца каранцін на пэўнай тэрыторыі, і вам таксама трэба памятаць, што трэба скарачаць сацыяльныя кантакты, пазбягаць месца збору людзей, выконваць правілы гігіены, мыла ёсць, мыццё рук, говорыць, нават з вуліцы просто прыходзіце, все роўна трэба мінутку мыць рукі з мылам, каб абезапасіць сябе ад патэнцыйных носьбітаў інфекцыі. Ну і не дакранацца твару. Запас лекаў, каб быў у вас, ежа на 3-7 дзён, калі раптам абвесціць каранцін і забарону на выхад з дому. Ну, калі рэкамендуецца вакцынацыя, не баяцца яе, ну і, конечно, не распаўсюджваць чуткі. Памятаць, што паніка, яна шкодзіць часам больш, чым вірус ці інфекцыя. Ну і што нельга катэгарычна рабіць? Ігнараваць сімптомы, самастойна лічыцца антыбіотыкамі, хаваць хваробу ад іншых і ад сябе, распаўсюджваць чуткі і парушаць ізаляцыю. То есть біялагічнай пагрозы не відаць, але іх наступствы могуць сапраўды быць вельмі рэальнымі, і разумныя і своечасовыя дзеянні яны зніжаюць рызыку для ўсіх.
Асновы бяспекі вось пры гэтых пагрозах хімічных, біялагічных, радыактыўных і ядзерных — это 3 слова. Это схавацца, ізалявацца і чакаць. Схавацца — это значыць быць у памяшканні, выбіраць месцы без вокнаў, спусціцца ніжэй, калі магчыма. Ізалявацца — гэта значыць зачыніць вокны і дзверы, адключыць вентыляцыю. Як перш за ўсё, вентыляцыя па правілах яна павінна вызмываць паветра з памяшкання. Калі раптам з вашых вот этих вентыляцыйных рашотак паветра ідзе да вас да пакоя, гэта у вас неправільна наладжана вентыляцыя. Зашчыліць шчыліны тканінай або скотчам, то есть вот нават імпразаваная ізаляцыя она значна зніжае ўздзеянне шкодных рэчываў. Ну і чакаць. Па-першае, не выходзіць з памяшкання без указанняў, не распаўсюджваць чуткі, сачыць за надзейнымі крыніцамі. То есть важна чакаць афіцыйных паведамленняў і выконваць іх дакладна. І, конечно, не выходзіць самастойна праверыць, калі няма дакладнай інфармацыі. Ну і самадапамога і ўзаемадапамога вельмі важны. То есть па магчымасці, калі все-таки вы трапілі пад уздзеянне гэтых пагроз, хімічнай, біялагічнай, радыактыўнай, ядзернай, то дапамагаць зняць, ізаляваць забруджанае адзенне, больш, канечнасці, біялагічнае, хімічнае па верагоднасці, вымыць адкрытыя участкі скорай вадой з мыла, не выкарыстоўваць нейкія хімічныя агрэсіўныя сродкі без указанняў і змяніць адзенне. Ну і ўзаемадапамога — это дапамагаць, не набліжаючыся без патрэбы, выкарыстоўваць сродкі абароны, это маска, пальчаткі гумавыя, дзейнічаць павольна і паслядоўна, ну і абавязкова выклікаць экстрэнныя службы. У крызіснай сітуацыі вельмі важна таксама лічбавая бяспека, таму што у крызіснай сітуацыі інтэрнэт становіцца як крыніцай інфармацыі, як сродкам сувязі, так і мішэнямі для атак. І асноўнымі рызыкамі это з'яўляюцца розныя фішынгавыя паведамленні, падробленыя сайты дапамогі, узлом аккаунтаў і збор персанальных дадзеных. Ну, я сам быў ахвярай фішынгавых спасылак, згубіў, правда, 220 рублёў калісьці. Продаў, так называецца, тэлевізор стары. Вось. І дзякуючы гэтай сітуацыі у мяне ўжо наконт, называецца, уласны вопыт паказвае, што любыя паведамленні, якія падобны на фішынгавыя, 100 разоў трэба правяраць. То есть ніколі не пераходзіць па падазроных спасылках, як бы і да вас не прыйшлі. На e-mail, праз SMS, не вводзіць дадзеныя без праверкі сайта, выкарыстоўваць заўсёды на сваіх гаджетах двухфактарную аўтэнтыфікацыю, каб вас не ўзламалі, і не публікаваць лішнюю інфармацыю пра сябе і іншых. То есть і каб не было спалучэння, напрыклад, вашего імя, прозвішча, месца пражывання, нумару пашпарту або там карты побыту, даты нараджэння, песела ў Польшчы і так далее. То есть важна ўлічваць рызыкі лічбавага кантролю і сачэння і быць асцярожнымі там з дабрачыннымі і тэрміновымі запытамі. Нават калі нехта просіць вам штосьці там перавесці, праверыць, хто гэта, сапраўды чалавек патрэбен там нейкай дапамогі, хто гэта, так, шмат такіх ёсць жартаўлівых ролікаў, да, там, калі жанчыне званяць і гавораць, што яе сын там трапіў у аварыю, яму трэба тэрмінова дапамога, так, жанчыны нават этого сына ніколі не было, што яе дачка. Розныя ёсць цікавыя смешныя гісторыі, але гэта ўсе смешныя гісторыі, яны заснаваны на рэальных падзеях, якія адбываліся у адносінах вось да лічбавай бяспекі. Вопыт апошніх гадоў, асабліва украінскі вопыт, паказвае, што пры ваенных пагрозах выжыванне залежыць не ад удачы, а ад паводзінаў. І нацыянальныя кантэксты могуць адрознівацца, але базавыя правілы пры ваенных пагрозах яны застаюцца аднолькавымі. Ну вот, калі паветраная атака, то есть это ракеты, авіяцыя, то есть любая паветраная атака — гэта не момант для назірання. Я памятаю падзеі у Венесуэле, калі там это амерыканскія пехацінцы на верталётах там арыштоўвалі ўсякіх людзей, захоплівалі розныя аб'екты.
і журналіст засняў нейкага мясцовага хлопца, які там на мапедзе ехаў, яго спрашваюць: куды ты едзеш? А, я там паляцелі верталёты ў той бок, поеду туды паназіраю, чаго яны туды паляцелі. Асноўны алгарытм пры паветранай атакі не ігнараваць сігналы небяспекі. То есть сигнал оповещения, выбуху, долечения або резкое изменение ситуации не означает, что вам треба чекать, коли этот сигнал повторится. То есть откладывание на хвилинку, оно каштуе життя. Як мага хутчэй пакідаць небяспечную зону? То есть калі, дай бог, каб мы не трапілі под такую ситуацию, але все-таки открытая простора, вуліца, транспортны сродак — гэта ўжо небяспечная зона. Хавацца, а не уцякаць без мэты, потому что бег без разумення, куды вы бяжыце, это одна з самых небяспечных рэакцый. Ну і, конечно, калі вы знаходзіцесь дома, гэта трымацца далей ад вокнаў і калі каля дома ад фасаду, потому что большасць раненняў ад шкла. Нават калі паветраныя атакі, калісьці ў Вялікую Айчынную вайну, савецка-нямецкую вайну, вокны заклеивали там у Ленінградзе, в іншых гарадах крыж-накрыж, так? Зараз при цяперашніх шкло-пакетах такое не дзейнічае. Лепш, конечно, напрыклад, вокны закрыць шчыльнымі нейкімі там або ралетамі, або шчыльнымі шторамі, каб пазбегнуць абломкаў шкла пры нейкай там пры выбуху на звонку. Укрытие. Что подыходит, а что не. То есть не кожное памяшканне с дахом, оно з'яўляецца укрыццём. Что лічыцца адносна небяспечным? Подвалы цокольной поверхи, заглыбленные памяшканні без вокнаў, станции метро и капитальные будынки с толстыми стенами, капитальными стенами. Что не з'яўляецца укрыццём? Балконы, подъезды с великими окнами, аўтамабілі, ліфты і драўляныя пабудовы. Самая небяспечная зона, нават украінскі вопыт паказвае, это каля вокнаў і на верхніх паверхах. І нават калі падвалы не абсталяваныя, то есть нават пусты падвал, ён лепшы за кватэру з вокнамі. І важно, конечно, загадзя, мы говорили про чек-листы папярэдні раз, что важно ведаць, дзе знаходзяцца прыдатныя ўкрыцці, а не шукаць іх у момант пагрозы, калі кожная хвіліна з'яўляецца каштоўнай. І асноўнымі памылкамі, якія каштуюць жыцця, гэта хацеў бы абагульніць то, што я пагляджу што-то, то есть назіранне з вакна адна з самых частых прычын траўмаў. Здымкі і трансляцыя, жаданне зняць гісторыі часта пераважае над інстынктам самазахавання, ігнараванне першых сігналаў трывогі, людзі чакаюць потым, якое можа не наступіць, неправільны выбар укрыцця, нагадываю, что подъезд с вокнами горший за подвал без освятления, и паника, безладный рух, потому что бег без мэты, он стварае додатковые рызыкі. То есть выживать не самые смелые, а самые паслядоўныя. И паветраная небяспека — гэта не про войну у целом, это про конкретные хвіліны и конкретные рашэнні. То есть калі вы ведаеце, дзе ваше укрыццё, разумееце, калі як рэагаваць, не робіце фатальных памылак, это вы значна павялічваеце свае шансы. І ось я хацеў бы прапанаваць на такой заключны блок, што можна зрабіць. То есть наш курс, ён быў про тое, як змяніць спосаб мыслення, спосаб паводзінаў. І адна з ключавых рэчаў — гэта ліст гатоўнасці. Гэты чек-ліст — это не ідэал. Гэта адказы на пытанне, ці сталі вы больш падрыхтаванымі, чым былі да нашага курса з профзаняткаў. І вось паспрабуйце на гэтыя пытанні адказаць сумленна. І калі, то есть блокі разумення мыслення, асабістая і сямейная гатоўнасць, дом і рэсурсы, дзеянні ў крызісе, інфармацыі ўзаемадзеяння. І калі большасць пунктаў адзначаныя, значыць наш курс выканаў сваю задачу. І самая распаўсюджаная памылка — сказаць: я калі-небудзь гэтым займуся. Вось. Так што рэкамендацыі, што рабіць после нашых заняткаў. То есть каб веды не зніклі, важна скончыць пачатае. То есть калі вы пачалі рабіць свае планы сямейныя А, Б, С, дарабіце іх. Калі вы пачалі збіраць сваю трывожную валізку і запасы дома, дарабіце іх.
перыядычна, конечно, абнаўляйце раз на 3-6 месяцаў, абмяркоўвайце гэтыя свае планы і свае дзеянні з сям'ёй і блізкімі. Ну і карысна, конечно, правесці вот гэты хатны аўдыт бяспекі, про які мы гаварылі на папярэдніх занятках, пагаварыць з суседзямі, можа быць, запісацца на курсы першай медыцынскай дапамогі. Ну і, конечно, сачыць за зменамі рызыку рэгіёне. Той чек-ліст рызык, про які мы гаварылі на першым занятку, его трэба перыядычна карэктаваць. То есть падрыхтаванасць — гэта не стан, гэта працэс, які робіць жыццё больш устойлівымі. Ну і каб паглыбляць веды, варта знаёміцца з мясцовымі планамі бяспекі і эвакуацыі, карыстацца надзейнымі інфармацыйнымі крыніцамі, развіваць лічбавую гігіену і крытычнае мысленне, ну і аддаваць перавагу практычным навыкам і не спажываць інфармацыю праз страх. І вось гэты наш курс, ён, конечно, не робіць вас экспертамі, ён робіць вас больш падрыхтаванымі, больш упэўненымі і менш бездапаможнымі. Так што ў свеце, цяперашнім свеце, дзе шмат невызначанасцей, гэта ўжо вялікая перавага. Так што няхай веды, якія вы тут атрымалі, яны вам ніколі не спатрэбяцца на практыцы, але заўсёды будуць з вамі.